Кліматычныя арэлі і рэкорды непагадзі. Ад самага пачатку 2026 года надвор'е ў Беларусі літаральна працуе ў экстрэмальным рэжыме. Тое, што раней лічылася анамаліяй, сёння змяняе адну аднаго амаль кожны месяц, выпрабоўваючы на трываласць камунальнай службы, аграрыяў і простых грамадзянаў. Пачаўся год з класічнай, але ўжо забытай супермарознай зімы. Студзеньскія і лютаўскія тэрмометры месцамі апускаліся ніжэй за мінус 25 градусаў. Анамальныя халады суправаджаліся рэкорднымі снегападамі. Завеі на некалькі дзён блакавалі рух на рэспубліканскіх трасах і прымусілі камунальшчыкаў працаваць у 3 змены. Аднак сапраўдныя сюрпрызы прынесла вясна. Рэзкае пацяпленне справакавала імклівае таянне вялікіх запасаў снегу, што прывяло да вясенняй паводкі. Рэкі на поўдні краіны, Прыпяць, Сош і Дняпро выйшлі з берагоў. Вада затапіла сотні падворкаў, садовых таварыстваў і мясцовых дарог, адрэзаўшы некаторыя вёскі ад цывілізацыі. На змену вадзе прыйшоў сухі шквальны вецер. У красавіку сіноптыкі неаднаразова абвяшчалі аранжавы ўзровень небяспекі з-за парываў да 24 метраў за секунду. Нет. Менавіта моцны вецер у спалучэнні з сухасцю глебы выклікаў рэдкую з'яву – пылавыя буры. Патокі паветра зносілі ўрадлівы пласт з палёў і пагаршалі бачнасць на дарогах. Услед за бурамі ударылі начныя замаразкі, якія напрыканцы красавіка пашкодзілі пладовыя дрэвы ў садах. 26 апреля. Фіналам гэтага кліматычнага марафону стаў травень. На пачатку месяца на Беларусь абрынуліся моцныя ліўні. За кароткі час выпала дэкадная норма ападкаў, што ператварыла вуліцы Менску і іншых буйных гарадоў у бурлівыя рэкі. Гарадскія ліўнёўкі не спраўляліся з аб'ёмам вады, заліваючы падземныя пераходы, цокальныя паверхі і пад'езды жылых дамоў. Сёлета былі ўжо і маразы, якіх даўно не здаралася, і залевы, і нават пару дзён надзвычайнай спякоты, хаця яшчэ толькі травень. Што будзе далей? Будзем разбірацца з кандыдаткай геаграфічных навук, кліматалагіняй Ганнай Скрыган. Вітаем, Ганна. Вітаю. Добрый дзень. Ганна, глядзіце, ну вось калі браць пра вясну, вось там пару дзён гэтых не браць спякотных, у прынцыпе выглядае, што, ну, як мне асабіста файна, няма гэтай спёкі, няма вось такого упалу. Між тым гавораць, што гэты год за ўсю гісторыю назіранняў хутчэй за ўсё будзе найбольш спякотны, вось сапраўднае пекла на зямлі. Праўда, неправда, як гэта выглядае? Гэта праўда, і кожны наступны год ён прагназуецца як больш спякотны, чым папярэдні. І гэта праўда да нашага 26-го года, таму што плануецца і чакаецца эль-Нінья. Но эль-Нінья ў перакладзе гэта такі рождественскі младзенец, то бок ходзі о тым, што найбольшай моцы гэта з'ява набярэ толькі напрыканцы году. Але ўжо пачынаючы з чэрвеня кліматолагі разлічваюць якія тэмпературныя анамаліі нас чакаюць. І чакаюць у нашым рэгіёне гэта дадатковых плюс 2,2 градусы. І што гэта азначае, што лета, ну, так в суме будзе больш спякотным. Але гэта не азначае, што немагчымы такія звароты халадоў. Ну, вось я хацела сказаць, што нават весна, яна была трошачкі ўжо спякотная, што мы хуценька распрануліся, а потым я такая, трэба швэдрык даставаць. Самае галоўнае, што я сваёй галавой адчуваю вось гэтыя змены, ціску, а то хочацца спаць, альбо нічога не хочацца. Вось, а гэта таксама звязана менавіта з гэтымі зменамі, так? Так, гэта звязана менавіта з гэтымі зменамі. Я хацела бы нагадаць такую ляльку, неваляшку, якую мы адхіляем, а яна вяртаецца назад. І так працуе кліматычная сістэма зямлі. Усе гэтыя наш парніковыя эфекты, ён мае такі адваротны бок, калі сістэма
так пытаецца зрабіць і захаваць гэты свой баланс. І таму мы назіраем гэтыя такія даволі непрадказальныя, даволі такія непрыемныя з'явы надвор'я. І другая рэч звязана з тым, што перабудова кліматычнай сістэмы, яна азначае, што ўсе гэтыя вялікія паветраныя віхры знаходзяцца не на сваім месцу. І таму заўсёды гэты халоднае арктычнае паветра да нас рэдка трапляла увогуле, а зараз яно прасцей можа трапіць да нас, да Беларусі і да Польшы. І мы назіраем гэтыя рэзкія змены надвор'я, калі і гэта кепска для нашага здароўя. Паслухайце, ну а вось пра вецер. Акрамя замарозкаў, акрамя спякоты, это азначае, што нас чакаюць яшчэ вось гэтыя віхуры, бураломы, якія там будуць ламаць лес, тарнада, вось гэта ўсё. Гэта таксама ў нас ужо? Но у нас ужо ёсць такія маленькія тарнады. Яны ў нашых краях называюцца смерчы. І дакладна яны таких працэс утварэння гэтых смерчаў маленькіх звязаны з тым, што гэтыя масы паветраныя маюць розныя характарыстыкі, і гэтыя характарыстыкі такія розныя, такі вялікі кантраст, што адбываюцца вось утварэнне гэтых малюткіх смерчаў, але яны шкодзяць вельмі моцна. Ганна, а вось калі параўнаць надвор'е на працягу апошніх гадоў, што кажа статыстыка? Ці сапраўды ёсць эфект таго, што тэмпература павышаецца? Вось ці маеце такія дадзеныя? Ну, напэўна, назіранне за надвор'ем ж вядзецца, правда? Так, напэўна, вядзецца і нават разлічваецца ўсе гэтыя змены, якія адбываюцца ў нашым рэгіёне. І ўсе, я думаю, ведаюць, што найхутчэйшымі тэмпамі расце тэмпература ў Арктыцы, ну, то бок на паўночы. Але вось гэтыя нашы краіны, краіны Балтыі, Беларусь, Польша і некалькі там суседзяў таксама цяплеюць вельмі хутка. Гэта такія у Еўропе, гэта найхутчэйшыя тэмпы такіх узросту. Летась былі рэкардсменамі якраз Беларусь, Украіна. Так, і я яшчэ зазначу, што гэтая цеплыня не адзначае, што немагчыма звароту халадоў і немагчыма якісь такіх непрыемных рэчаў. Гэта адно не адмаўляюць іншае. Усё гэта працуе разам. І таму надвор'е яшчэ такая рыса сённяшняга надвор'я, што яно амаль што непрадказальна. І увогуле гэта вельмі цяжкае пытанне прадказаць, якое будзе лета ў гэтым годзе. Таму што гэта вялікі тэрмін, такі вялікі гарызонт для такога дакладнага прагназавання. А вось дакладныя прагнозы гэта, ну так, суткі, а трое, ну, можа на тыдзень, але ўжо няма пэўнасці. Я б нават пра трое не казаў, як рыбак, таму што там пільнуеш дзень, там, напрыклад, наступную пятніцу збіраешся ехаць, да канца не ведаеш, дождж будзе, спёка, холад. Увесь час змяняецца. Між тым, акрамя вось гэтых кароткатэрміновых прагнозаў, ёсць тэндэнцыі. Ці можам пра тэндэнцыі гаварыць, што чакае Беларусь? Вось наступныя 5-10 гадоў, да чаго нам цяпер ужо пажадана рыхтавацца? Ці будзе снег зімой? Ці дзеці змогуць катацца на санках? Вось гэта даволі цяжкае пытанне, можа і будзе, а можа і не. Ну, вось так працуе навука, і навукоўцы не заўсёды могуць так вот на 100% паведзіць, што будзе так, а не іначай. Таму што, вось я ўжо пра гэта гаварыла, што кліматычная сістэма вельмі змяняецца, і яна заўсёды была складанай, заўсёды даволі цяжка было прагназаваць, як дакладней, што будзе. А зараз гэта становіцца яшчэ цяжэй. Што можам дакладна сказаць, што клімат будзе працягваць цяплець, што тэмпература ўвогуле будзе расці. І яшчэ, што назіраем зараз, назіраем так званую кліматычную сушу. То бок ходзе аб тым, што не дабіраем тых ападкаў.
Напрыклад, гэтая вясна мела разнае надвор'е, было і халоднае, і спякотнае і так далей, але ўвогуле ападков дажджу было менш, Вельмі мала. І чым... снегу было вельмі мало, он попросту не раставаў. Снегу увогуле ён быў, і гэта ўжо добры знак. Але Вельмі вось мала. дажджу было мала, і плануем, што чэрвень будзе такім даволі прахладным на Беларусі, но і пры гэтым без ападкаў. І гэта недобра. Анна, я разумею, што мы, як звычайныя людзі, на надвор'е ўплыву не маем. Але вось, напрыклад, дзяржава можа рабіць штосьці, чтобы ўплываць на клімат, які ў нас у нашай краіне, каб ён быў больш альбо прадказальны, альбо менш змяняўся. Прынамсі, дрэнна-то яны дакладна ўплываюць, таму што яны аднавілі гэту меліярацыю, яны забор вады беруць на старыя культуры, которые вымагаюць шмат. А добрае штосьці могуць яны рабіць? Ну, дакладней, усе могуць зрабіць што-то добрае. І я не пагаджуся з Алінай, якая казала, што мы не маем уплыву на надвор'е. Ну, можа, мы асабіста мы не маем уплыву на надвор'е, але дакладна мы можам паўплываць на клімат і на кліматычную палітыку ўвогуле. Калі мы размаўляем аб дзяржаўным узроўні, пачнем з гэтага, то маем такія два вялікіх кірункі. Першы кірунак – гэта мітигацыя, то бок абмежаванне выбрасаў гэтых парніковых газаў, а другі бок – гэта адаптацыя, калі мы прыстасоўваемся да змены надвор'я і змены клімата. Вось о чым казаў Валерый. Ну і на жаль, магу сказаць так, што ў Беларусі зараз гэтая словзвучэнне такое, якое кліматычная палітыка, яна знікла з палітычнага дыскурсу. Дакладней, у галінах разных, якія залежаць ад клімату, мы штось маем, так? Але вось так на голас так не мовім аб тым, што ў нас ёсць гэтая кліматычная палітыка і што мы ў гэтым кірунку працуем. Зато ў еўразвязе акурат кліматычная палітыка, яна выклікае вельмі шмат спрэчак, у Еўрапарламенце абмяркоўваюцца, уводзяцца нейкія дадатковыя новыя захады. Ну а вось яшчэ вернемся да таго, што мы ўжо рабілі на такім нашым асабістым узроўні. Пачалі сартаваць смецце, так? Ушчыльняем наше жытло, каб менш ездзіць на роварах часцей. Ездзіць на роварах. Вось. Але такіх відавочных вынікаў мы не пабачылі. Но ведаеце, што гэта не таму, што мы што-то мала робім. Но таксама дадаткова мы ўплываем як. Я лічу, што гэта вельмі добра, што гэтая тэма абмяркоўваецца і што вельмі шмат розных такіх бакоў удзельнічаюць у гэтым абмеркаванні, і розныя ацэнкі ёсць, і існуюць і так далей. Таму што гэтая вось дыскусія, яна вельмі карысна для таго, каб мець якуюсь такую палітыку, якая б задавальняла ўсіх і якая б прынасіла якісь вынікі. Але вынікі мы дачакаемся не хутка. Чаму? Таму што гэтыя парніковыя газы, яны жывуць у атмасферы даволі доўгі час. І размова ідзе аб тым, што то, што мы робім зараз, яно адаб'ецца на кліматычнай сістэме праз колькі год. І таму кліматолагі заўсёды кажуць аб тым, што мы патрэбна штось рабіць зараз, патрэбна якісь рэальныя дзеянні зараз. Ну, гэта хто павінен рабіць? Мы па-ранейшаму павінны сартаваць смецце, якое потым ўсё адно кідаюць у адну вялікую сметніцу. Альбо ўсё-такі да уладаў, да карпарацыяў, таму што, глядзіце, вайна в Украине, она столькі экологии забрала, попросту страх. Корпорации взять, которые высекают амазонские лясы, покидают там пустэчу. Ну, то, что мы там адсартуем там пакет смецця, ну не параўнаць жа. Ну, гэта не параўнальна, дакладней. Все мае сэнс, правда? Але ўсё мае сэнс, і мае сэнс, каб мы ўсё гэта рабілі разам. Гэтыя высілкі павінны рабіць усе. Но, але дакладна
абсолютно пагажусь з вами, што у нас у наяўнасці павінна гэта быць такая гучная кліматычная палітыка. Гэтыя цэлі, якія разумеюць усе і разумеюць, чаму і для чаго мы гэта робім. І вось калі гэта ўжо гэтая такая палітычная рамка закладзена, тады мы можам казаць аб якім-то ціску і якісь вымаганнях да крупных карпарацый, таму што зараз гэта выглядае як якісь індулігенцыі сярэднявечча, калі яны купляюць гэтыя афсеты, дзесь гэты лес сажаюць невядома дзе, але гэты афсет, гэтая паперка дазваляе ім казаць, што гэтая крупная кампанія ёсць такая кліматычна нейтральна. А гэта неправда. Ужо навукоўцы падлічылі, што больш за 87 гэтых процентаў гэтых афсетах, купленых крупнымі карпарацыямі, гэта дакладней не працуе. Яны... Гэта просто бізнес? Гэта папросту бізнес. І вось тут дакладна роля грамадскасці і звычайных людзей. Просім вас рабіць штосьці такое канкрэтнае, якое дапамагае і спыняе гэтыя змены клімата. Ганна, апошняя, вельмі караценькая. Все-таки хочу скарыстацца момантам, можа, падарыце нам надзею. Можа, все-таки мы яшчэ можам, мы, чалавецтва, можам яшчэ павярнуць назад гэтыя кліматычныя змены і хоць неяк уратавацца. Ну, хочацца пажыць. Для дзяцей. Да і для нас саміх таксама. Надзея – гэта вялікая рэч, і я магу яе падараваць. Магу сказаць так, што першы парог, які мы перакрочым, і пасля якога ўжо няма магчымасці павернуць назад, будзе толькі праз 3 гады. І вось гэтыя 3 гады, калі мы павінны штосьці значнае... Пачаць рабіць? Ну, не пачаць, już закончыць, але штосьці значнае зрабіць. У нас ёсць гэты час, 3 гады. Гэта даволі многа. Дарагія сябры, кожны і кожны, ад каго штосьці залежыць, давайце разам ратаваць прыроду, планету, наш клімат, нашу Беларусь. Дзякуй вялікі, Ганна, што пакінулі нас усё ж такі з надзеяй. Ганна Скрыган. Дзякуй вялікі.